Гаспадарства, як і абяцалі, да нашага эфіру далучаецца Ірына Лапо, тэатразнаўца, аўтарка кнігі «Вольныя купалаўцы», з якой абмяркуем тэму прызначэння, власна, ў купалаўскі тэатр, рэжысёра з расійскім досведам на пасаду мастацкага кіраўніка. Вітаем вас, спадарня Ірына. На вашу думку, пра што сведчыць такое рашэнне Міністэрства культуры? Ну, думаецца, што адказ вельмі даволі відавочны. Пасля падзей 20-го года тое, што культура беларуская сцятая пад корань, ну, нікаго не дзівіць. І тое, што гісторыя купалаўскага тэатра сламана папалам, ну, не папалам, у сэнсе гадоў, то гэта, канешне, не папалам, але ў гэтым моманце цела застаецца ў Мінску, а душа, то бок трупа, тая самая, якая была сапраўднай мастацкай сілай і сімвалічным капіталам, яна з'ехала. Тое, што рэжысёр, якога прызначылі беларускія чыноўнікі на гэтую пасаду, паходзіць з Расіі, ну, таксама не дзіві нікога, таму што накірунак на Расію, на расійскую культуру, ён вельмі відавочны. І здаецца, што бедны расійскі рэжысёр, ну, так сапраўды, то ноунейм, чалавек, якога не ведаюць. Для яго, можа, гэта і нейкая, у яго асабістай гісторыі, гэта і мажлівасць кар'еры, але, можа, ён не разумее, у якую гісторыю ввязаўся. Ну, а калі разумее, то тады ўсё яшчэ прасцей, так шчыра кажучы. Тое, што не назначылі свайго, канешне, сумна, і вядома, што, ну, і баяцца, і немажліва гэта у гэтым часе, але з другога боку гэта не можа не цешыць, таму што ёсць у сітуацыі нейкая ідэя штрыхбрехерства, якая ляжыць у падставы супрацы з купалаўскім. Прыйсці на месца звольненых калегаў і рабіць нацыянальны тэатр, ну, гэта трудная справа. І здаецца, што нават калі прапанавалі беларускім рэжысёрам, то яны не пагадзіліся. А аб гэтым сведчыць таксама гісторыі, калі Няфёдава прабавала рэанімаваць тэатр і паказаць, як ён квітнее. Некалькі разоў яна скардзілася, што ўжо дамовілася з рэжысёрамі, а тыя зрывалі срокі і не хацелі супрацоўнічаць пад рознымі прэтэкстамі. Так што, ну, гісторыя даволі празрыстая. Спадарня Ірына, што апошні цвек у культуру беларускую біты, ён таксама пратучэсны, таму што, ну, сапраўдны нацыянальны тэатр, ён на выгнанні, і ён вельмі плённа працуе. Вось што, на што трэба звярнуць увагу. але ці гэта значыць, што беларускія гледачы больш не пабачаць у купалаўскім беларускамоўных спектакляў перадусім? Ну, не здаецца, што так быць не можа будзе нейкі паступовы працэс. А хто ведае, можа, беларуская культура мае ў сабе такую моц, што гэтага беднага расійскага рэжысёра, ну, бо расеец, ну, гэта пашпарт, можа, яшчэ не так, каб прыгавор, можа, будзе збеларатунізаваны, і нешта добрае зробіць для гэтай культуры. Напэўна, не будзе такой рэзкай змены рэпертуару. Хаця, канешне, тэндэнцыя пужае. Пужае то, што людзі, ну, таксама будуць хадзіць у купалаўскі, незважаючы на нейкія палітычныя падтэксты, таму што жыццё прадаўжаецца, і не ўсе разумеюць, што легенда купалаўскага, яна у нейкім сэнсе вымігравала.
Спадар Акімаў адзначыў, што ягоныя мэты гэта яшчэ і грамадска-палітычныя паказнікі, якіх варта пратрымлівацца ў тэатры. Калі мы кажам пра падпарадкаванасць тэатру пэўным ідэалагічнай павестцы, то якім чынам, на вашу думку, гэта будзе адбывацца? Гэта пэўная цэнзура ў сцэнарах спектакляў, гэта стаўленне да актораў. Што чакае? Ну, невядома, што чакае, таму што па пладах можна толькі судзіць пра чалавека і яго стаўленне. Плод мы маем адзін, то бок гэтая праграма. Праграма як бы пісаная праз чат GPT, якім кіруе нейкі бумер. Яна пустая. У гэтых гуках нема сэнсу і нема так напраўды якіхсь вызначнікаў. Паглядзім, што ён запрапануе. Мову ізопаву і падмігванне да публікі таксама яшчэ ніхто не скрэсліў і можа ten тэатр. Мне здаецца, што кожны рух ідзе jednak ku добраму і тое, што замест Нефёдавай прыходзіць нехта новы, хаця і з Расіі, ну, гэта і знак на русифікацыю і такі відавочны, але з другога боку, ну... Любыя змены могуць быць насамрэч да лепшага. Прынамсі, так 7% лічаць тых, хто прыняў удзел у нашым галасаванні. Спадарыня Ірына, дзякуй вам вялікі за гэтую размову.